Дзень добры, шановнае панства. Вёска Дубрава. Ну, шыльда тут не знайшоў, так што прашу верыць на слова, не падманваю. А знаходзіцца гэтая вёска Дубрава у Маладзечынскім раёне Мінскай вобласці, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Ну, я вам скажу, паважанае панства, што такіх вось вёсак і мястэчак з падобнымі назвамі вось Дубрава у нас на Беларусі вельмі шмат. І ўсе гэтыя мясціны, яны па-свойму розныя і вельмі цікавыя. Дык што, заглянем у адно з такіх цікавых мест. Наперад! На думку прафесоры, паважанае панства, людзі вось тут, у гэтых мясцінах, пасяліліся яшчэ аж у 7 стагоддзі да нашай эры. Вось, і жылі, кажуць, тут вось на той гары. Яна ў народзе завецца Дзявочая гара, на побач з вёскаю. І на той Дзявочай гары захаваліся яшчэ старажытныя курганы. Дык у 90-х гадах мінулага стагоддзя нашыя навукоўцы залезлі на гэтую гару і некалькі курганоў там раскапалі. Ось. І ў гэтых курганах яны пазнаходзілі скроневыя, срэбныя кольцы, яны пазнаходзілі тут шкляныя пацеркі, пярсцёнкі, а яшчэ тут пазнаходзілі бранзалеты металічныя з канцамі ў выглядзе змяіных галоў. О, шкада, што вось зараз па гэтым снезе туды нам дабрацца цяжкавата. А вось у частцы раскапаных курганоў тут на гэтай Дзявочай гаре нічога не было, акрамя костачак, а ніякага інвентару, ніякіх упрыгожванняў. І пасярод малых курганоў на гэтай гары быў адзін вялізны курган, такі сярод малых. Ну, яны раскапалі той вялікі курган, але там знайшлі толькі адзін скелет мужчыны. Таксама без аніякага інвентару, без аніякіх упрыгожванняў і зброі. Ну, і нашы навукоўцы давай думаць, гадаць, што за людзі тут жылі, значыцца. Шкрэблі лысіны, чухалі патыліцы. Ну, а пасля, калі супакоіліся, значыцца, сказалі так. Нам цяжка даць навуковае заключэнне наконт этнічнага паходжання людзей, што пакінулі нам курганы на гэтай Дзявочай гары. Ось, паважанае панства, астаецца і па сёння загадкаю, што за людзі тут жылі. Некаторыя вось навукоўцы ўсё ж такі сказалі, што тут на гэтай гары, відаць, жылі балцкія плямёны на гэтай Дзявочай гары. А дзявочая, гэтае слово было трансфарміравана літоўскім словам «дзевас». А «дзевас» па-літоўску азначае «бог». І, відаць, гэтая гара калісьці называлась «Дзеваса гара». А пазней сталі называць Дзявочая. Гара Бога, Дзеваса, Божая гара. І па ўсім, відаць, паважанае панства, што на гэтай гары калісьці было паганскае капішча. Яшчэ людзі памятаюць, тут вялізны, кажуць, валун ляжаў на гэтай гары. Яго называлі Адамаў камень. А побач з гарой, пад гарой, тут ёсць 3 крынічкі. І, відаць, гэтыя 3 крыніцы выкарыстоўвалі ў культавых мэтах. А адзін навукоўец пра Дзявочую гару вось што сказаў, паважанае панства. Ён сказаў, што на Дзявочай гары было калісьці капішча паганскай багіні кахання і ўрадлівасці. І ўзгадаў вось апісанне Тацыта, рымскага аўтара, святога Гаю ў племені Лугіяў.
Там Тацыт апісвае, што святы Гай абслугоўваў жрэц у жаночым адзенні, а жрыцы вакол яго былі ўсе жанчыны. Дык ён кажа, што нешта падобнае вось з гэтым святым Гаем Лугіяў племені было і тут, у Дубрава на Дзявочай гары. Пра гэту дзявочую гару, паважанае панства, ходзіць вельмі шмат розных легенд і паданняў. Ну, а адна легенда тут была нават запісана ў 1881 годзе і надрукавана ў геаграфічным слоўніку каралеўства польскага. І гаворыцца там вось што. Калісьці жыла тут адна дзяўчына вельмі прыгожая, і ў яе закахалася два хлапцы. І яна не ведала, якога з іх выбраць, з якога замуж пайсці. Таму сказала, што я сяду на гары высока, а вы возьміце два вялізныя валуны і каціце. Той з вас, хто закоціць першы камень вялізны, вось валун на гару, да таго і пайду замуж. Сама села на гары сядзець. Ну, а хлапцы гэты ўзялі па валуну вялізнаму і на раз, два, тры пакацілі ў гару гэты валун. Ну і кажуць, абое разам яны прыкацілі гэтыя валуны да яе ног, але там пападалі і памерлі ад разрыва сэрца адразу на месцы. Ну, людзі пахавалі тых хлапцоў на той гары, а на яе так разлаваліся, што на такіх хорошых хлапцоў увабрала, што выкапалі ямку і жыўцом закапалі гэту дзяўчыну ў той ямцы. Ось такая гісторыя страшная. Так што, дзяўчаты, не перагінайце. Калі у вас закахалася два хлапцы, а лепей калі 4 ці 5, ну, чым больш, тым лепш, то не застаўляйце іх цягаць на гару камянюкі. Хай налепей вам падарункі цягаюць. Гэта і прыемна, і карысна, і безапасна. Гэта дзявочая гара, паважанае панства, гэта самая высокая кропка ва ўсім тут наваколлі. Ну і гэтае месца вельмі-вельмі унікальнае. Тут жа побач з гэтай дзявочай гарою знаходзіцца самы галоўны еўрапейскі водападзел. Тут ля гэтай гары дзявочай бяруць пачатак 3 нашы ракі. Гэта Уша, Свіслач і заходняя Бярэзіна. Вось, так што не дзіва, паважана, не дзіва, што людзі тут пасяліліся ў гэтых мясцінах яшчэ аж у 7 стагоддзі да нашай эры. Упершыню ў летапіснай крыніцы, паважанае панства, вось Дубрава патрапіла ў 1453 годзе, калі вось нашы шляхцічы, глябовічы беларускія, тут вось у Дубрава збудавалі касцёл. Касцёл у небаўзяцця Найсвяцейшай Паны Марыі. Ну, а калі ў Еўропе з'явілася новая рэлігійная плынь, кальвінізм, то шмат хто з нашай беларускай шляхты пачаў пераходзіць у кальвініст. Гэта зрабілі і глябовічы. Яны сталі кальвіністамі, і тады вось пачалі, значыцца, для выхавання сваіх дзетак вось запрашаць настаўнікаў з Еўропы кальвіністаў. І вось у 16 стагоддзі, паважанае панства, мінскі кашталян Ян Янович Глебович для выхавання сваіх дзетак наймае знакамітага кальвініста Яна Ласіцкага. Ян Ласіцкі, паважанае панства, ён вельмі шмат сваіх прац прысвяціў апісанню беларускіх гарадоў і вёсак. Ён шмат сваіх прац прысвяціў апісанню беларускіх абрадаў, страў, адзення беларусаў. Думаю, што ёсць яго апісанне вось і Дубрава, і ягоных жыхароў. Ён тут шмат дзе хадзіў па навакольных вёсках і збіраў вось гэтыя ўсе абрады. Ну і добра было, вось, каб гэтыя ягоныя працы, кнігі былі перавыдадзены вось менавіта ў нас на Беларусі. І мы б з вамі тады шмат яшчэ чаго маглі даведацца вось пра жыццё нашых продкаў у 16 стагоддзі. Ну а апошнія гады свайго жыцця Ян Ласіцкі правёў у Заслаўі, у свайго вучня Мікалая Глебовіча. Там вось яго сляды і губляюцца. Мусіць, ён там памёр і там быў пахаваны. А можа і тут, у Дубрава, хто яго ведае. На сёння, паважанае панства, накшталт гэтага нам ніхто нічога сказаць не можа.
У 1625 годзе, паважанае панства, глебовічы зноў вярнуліся ў лона каталіцкай царквы. І тут, у сваім радавым маёнтку Дубрава, яны засноўваюць кляштар каталіцкага манаскага ордэна бернардынцаў. Ну, тут быў касцёл, кляштар, Дубрава, гэта быў цэнтр парафіі, і глебовічам Дубрава належала аж да другой паловы 17 стагоддзя. А пасля перайшло да не менш знакамітага беларускага роду сапегаў. Пад канец 18 стагоддзя, паважанае панства, Дубрава гэта было мястэчка. Мястэчка ў мінскім ваяводстве Вялікага княства літоўскага. І ў 1790 годзе гэта мястэчка Дубрава становіцца уласнасцю самога мінскага ваяводы Адама Хмары. Адам Хмара, ён быў кавалер ордэна святога Станіслава і Белага Арла. Сам ён жыў у Сёмкава, вось што пад Мінскам, там ён сабе збудаваў шыкоўны палац, а вось тут, у Дубрава, Адам Хмара, ваявода, будуе касцёл, новы мураваны касцёл. І архітэктарам гэтага касцёла ён запрасіў сюды знакамітага італьянскага дойліда Карла Спампані. У 1805 годзе, паважанае панства, калі пан Хмара памёр, Адам, то яго пахавалі вось тут, у сутарэннях гэтага касцёла ім збудаваным. Пазней тут у сутарэннях касцёла хавалі і іншых прадстаўнікоў роду Хмараў. Ну, але калі вось Беларусь патрапіла ў расійскую імперію, то гэты касцёл у Дубрава у каталікоў адабралі і перадалі праваслаўным вернікам. І ў 1868 годзе яго перабудавалі пад праваслаўную царкву, вельмі моцна змяніўшы вось вонкавы выгляд касцёла. У 1920 годзе, паважанае панства, калі гэта была тэрыторыя Польшчы, то святыню зноў перадалі каталікам. І тут быў зноў касцёл. Ну, але вось за савецкім часам, калі тут былі саветы, пры будаўніцтве вось светлай будучыні, будынак святыні, храм, перадалі ўжо калгасу. І тут быў звычайны склад. Будынак стаяў цэленькі, тут быў склад. Ну, але ў 1980 годзе сюды прыехалі на ўборку бульбы студэнты. Гэта былі камсамольцы, які не верылі ні ў чорта, ні ў Бога. Яны аднойчы ўзялі, пайшлі ў краму, набралі віна, панапіваліся, залезлі вось у гэты склад і падпалілі яго. І ён згарэў. І на сённяшні дзень вось помнік архітэктуры 18 стагоддзя стаіць увесь у развалінах, як сведка гэтага бальшавіцкага вандалізму. Побач з развалінамі касцёла вось знаходзіцца магіла ксяндза Эдварда Мурончыка. Ён тут у касцёле праслужыў ксяндзом 10 гадоў. Ён узлаўляў дубраўскую парафію. Падчас Другой сусветнай вайны касцёл дзейнічаў. І Эдвард Мурончык ксёндз, ён дапамагаў людзям чым мог. Гаварыў ім слова Божае, падтрымліваў іх. Але вось у кастрычніку 1942 года сюды вось да касцёла ў Дубрава прыйшлі бандыты, якія прыкрывались чэсным імем партызан, а на самай справе толькі хадзілі па начах па вёсках і рабавалі людзей, адбіралі ў іх апошні кавалак хлеба, адбіралі ў іх адзенне, пакідалі іх босымі і голымі. Тут яшчэ іх называюць куфэрнікамі, кажуць, тому што толькі то і рабілі, што па куфрах па начах лазілі. Ну і вось яны прыйшлі сюды ноччу і расстралялі ксяндза. Ні за што. І вось людзі пахавалі свайго ксяндза каля касцёла і паставілі на магіле яму вось гэты помнік і даглядаюць за магілай. І па сённяшні дзень яны паставілі помнік чалавеку, ад якога бачылі толькі адно дабро.
Што да праваслаўнай царквы, пажанае панства, то яна тут з'явілася толькі ў 1920 годзе, за польскім часам. Ну і зямлю тут пад царкву выдзеліў, значыцца, Іосіф Романович Радкевич. Ну, але вось за саветамі царкву напаткаў лёс касцёла. У 1961 годзе яна была закрытая і ператворана у звычайны калгасны склад. Ну, царкоўка гэта была раней драўляная, крытая гонтам. Ну і ў 1993 годзе царкоўку вярнулі вернікам, і яны змаглі аднавіць на свае сродкі сваю праваслаўную царкву. Ну, але вось на сёння мясцовыя жыхары, вернікі абклалі яе цэглай, аднавілі, і асвечана гэта царкоўка ў гонар нараджэння Пресвятой Багародзіцы. Апошнімі гаспадарамі добрага, пажанае панства, гэта былі шляхцічы Ваньковічы. Ім добрага перайшло ў 1895 годзе. Ну, Ваньковіч – гэта старажытны беларускі шляхецкі род, значыцца, гербуліс. Ну і Ваньковічы, першыя ўзгадкі пра гэты род адносяцца яшчэ да 1499 года. І тут вось у добрага яны збудавалі сабе шыкоўны сядзібны дом. Ну, але на вялікі жаль, той дом не захаваўся, да нашых дзён ён не дайшоў. Ну, але захаваўся вось дом, дзе жыла прыслуга Ваньковічаў. І тут, дарэчы, па сённяшні дзень вось жывуць людзі, жывуць і хлеб жуюць. Ну, а побач тут яшчэ засталіся, значыцца, некалькі такіх напаўразбураных гаспадарчых пабудоў шляхцічаў Ваньковічаў. Лепш за ўсе пабудоў Ваньковічаў, шляхцічаў захаваўся вось гэты будынак, пажанае панства. Ён тут быў збудаваны недзе на пачатку 20-га ці пад канец 19-го стагоддзя. Гэта бровар Ваньковічаў. Ну, а за саветамі тут таксама быў бровар, гэта быў спіртзавод. І тут працавала 30 чалавек, працаваў завод гэта без перапынку у 3 змены. І спірт адсюль з гэтага заводзіка разыходзіўся па ўсім былым Савецкім Саюзе. Ну і спіртусовы завод тут спыніў сваю дзейнасць у 1997 годзе. Ну, а зараз гэту будыніну выкупіў нейкі прадпрымальнік. Але пакуль застаецца тайна, што гэты прадпрымальнік з гэтым будынкам будзе прадпрымаць.
У Дубрава, паважаныя панства, захавалася яшчэ старая гэта колішняя школа. Яна тут была збудавана яшчэ за польскім часам да вайны па праграме Юзафа Пілсудскага. Ну і гэты будынак, вось ён стаіць сёння без вокон, без дзвярэй, праўда, але яшчэ цэленькі, яшчэ моцны. І было добра, каб гэты будынак захавалі, таму што гэта ўсё ж як-ніяка мясцовая славутасць, рэч вартая ўвагі. На новай школе перад уваходам вось прымацаваная шыльда у гонар славутага земляка Бенедыкта Дыбоўскага, які нарадзіўся вось побач з Дубрава ў фальварку Адамарин. Ну, каб дзеткі вось ведалі сваіх землякоў і бралі з іх прыклад. Гістарычная даведка. Дыбоўскі Бенедыкт Іванович нарадзіўся 30 кастрычніка 1833 года ў маёнтку Адамарин. Эколог, прыродазнаўца, урач і публіцыст, сябра Акадэміі ведаў у Кракаве, скончыў Дэрбцкі універсітэт, вучыўся ў Вроцлаве, Берліне, прафесар Варшаўскага універсітэта з 1862 года, адзін з арганізатараў і кіраўнікоў паўстання 1863 года, прыгавораны да смяротнага пакарання. Але дзякуючы заступніцтву нямецкіх вучоных атрымаў замест смяротнага пакарання 15 гадоў катаргі і быў высланы ў Сібір. Апісаў прыродныя ўмовы і фауну Прыбайкалля, побыт, верванне і мову буратаў. З 1833 года у Львоўскім універсітэце даследаваў гісторыю і этнаграфію беларусаў. Памёр 31 студзеня 1930 года ва ўзросце 97 гадоў. Вось пра Бенедыкта Дыбоўска тут узгадваць, а пра яго роднага брата Уладзіслава Дыбоўска малодшага чамусьці мала тут узгадвае, от невядома чаму. Хаця нарадзіўся ось які брат тут побач у маёнтку Адамарин. Ён разам з братам удзельнічаў у паўстанні Кастуся Каліноўска, пасля паўстання адсядзеў некалькі гадоў у турме. Ён, які брат Бенедыкт, скончыў Дэрбцкі універсітэт і ва ўсім брату Бенедыкту дапамагаў. Гэта быў знакаміты ботанік, эколог, палеантолог. Уладзіслаў Дыбоўскі быў доктар мінералогіі. Уладзіслаў Дыбоўскі, паважанае панства, ён жа надрукаваў шмат прац па выкапнёвых рэштках вось Сібіры і Прыбалтыкі, а таксама на Ваградчыне, а яшчэ ён збіраў беларускі фальклор. Ён надрукаваў беларускія прыказкі і прымаўкі на Ваградчыны, а таксама яшчэ ён выдаў і беларускія загадкі Мінскай губерніі. Тут ёсць вуліца Бенедыкта Дыбоўскага, ёсць вуліца Кастуся Каліноўскага, ну і было б добра, каб была вуліца тут і вось Уладзіслава Дыбоўскага. У мясцовай школе ёсць свой этнаграфічны музей. Тут шмат розных ёсць экспанатаў, ёсць стэнд Дыбоўскага, а яшчэ ў гэтым музеі ёсць працы мясцовай мастачкі, якая калісьці скончыла Маскоўскі мастацкі універсітэт імя Крупскай. Яна вось з гэтага наваколля адсюль тут у школе працавала настаўніцай, і сёння вось мясцовай мастачцы пані Васілеўскай амаль 90 гадоў, і ў сваіх працах яна вось увасобіла малюнкі роднага краю.
Вось такая цікавая мясціна ёсць усяго ў 50 кіламетрах ад нашай сталіцы Мінска. Так што будет недалёка, заезжайте сюды у гэтае цікавае гістарычнае месца. Ну а на сёння да пабачэння, поспехаў, усё найлепшага, ну і да сустрэчы праз тыдзень у новым цікавым гістарычным месцы. Да пабачэння!